На чыгунцы пад Мінскам здарыўся выбух. Лукашенка аглядае лінію Хрэніна, а жыхары Гродна б'юцца за кавуны. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка сёння прыляцеў на лінію Хрэніна. Так абазвалі умацаваныя лініі абароны на граніцах з Украінай і Польшчай. Прапаганда не называе канкрэтнага месца, але маніторынгавая група «Беларускі гаюн» сцвярджае, што гэта апорны пункт каля вёскі Сакі ў Жабінкаўскім раёне. Адтуль 26 кіламетраў да польскай мяжы і 48 да украінскай. Наведваючы пазіцыі, якія пафасна называюць вузел супраціву, Лукашенка заявіў, што ніякай паказухі быць не павінна, нават калі упэўненыя, што ні з кім ваяваць не давядзецца. У той жа час, мяркуючы па фота з тэлеграм-канала Пул Першага, вайсковая тэхніка была вылізаная да бляску, нават колы бронемашыны і гусеніцы танка. Падчас дакладу камандуючы войскамі заходняга аператыўнага камандавання Владзімір Белы адзначыў: «Вайна ва ўкраіне паказала, што пры абарудаванні ўмацаваных раёнаў наступальныя групоўкі адчуваюць найбольшыя цяжкасці». Што канкрэтна меў на ўвазе Белы? Правал планаў Расіі па захопе ўсёй Украіны ў лютым мінулага года ці праблемы контрнаступлення Украіны гэтым летам, не вельмі зразумела. У любым разе, само з'яўленне лініі Хрэніна ў Беларусі гаворыць пра тое, што Лукашенка сур'ёзна пралічыўся з тым, што вайна ва ўкраіне будзе ісці 3-4 дні і ўспрымае яе даволі сур'ёзна, хоць і ў чарговы раз паўтарае тэзісы расійскай прапаганды. І, дарэчы, пра Хрэніна. Лукашенка сказаў, што ў міністра абароны Беларусі добрае прозвішча. Хрэнін азначае «хрэн вы атрымаеце». Як кажуць, тут без каментарыяў. Таксама Лукашенка пракаментаваў інфармацыю пра так званы фонд Першага. Як раней высветлілі журналісты, гэтая арганізацыя зарэгістраваная ў будынку, які рэканструююць ці то пад рэзідэнцыю самого Лукашэнкі, ці то для старшыні усенароднага беларускага сходу. Ён расказаў, што фонд створаны з мэтай добрачыннасці, каб збіраць сродкі ў адным месцы і дапамагаць тым, хто мае ў гэтым патрэбу. Пакуль грошай у ім няма, але Лукашенка гарантаваў, што яны не будуць раскрадзеныя. Але яшчэ з 90-х у Беларусі існуюць спецыяльныя так званыя прэзідэнцкія фонды. Іх функцыянаванне абсалютна непразрыстае. Навошта ствараць яшчэ адзін? Пытанне. Ну і з гарантыямі Лукашэнкі, як заўсёды, ёсць вялікія сумневы. Пад Мінскам узарвалі чыгуначныя пуці. Учора позна вечарам жыхары Калодзішчаў і Уручча чулі гучны выбух. Ён здарыўся ці то ў раёне радыёцэнтра, ці то ў раёне станцыі Азарышча. Гэта галоўны чыгуначны вузел для пагрузкі вайсковай тэхнікі ў Мінску. Там грузяцца і беларускія, і расійскія войскі. Побач са станцыяй размешчаная 120-я мотастралковая брыгада, 127-я брыгада сувязі і 56-й полк сувязі. Тэлеграм-канал «Матолька Хелп» і выданне «Зеркала» паведамляюць, што ноччу у раёне чыгункі бачылі машыны МНС, а раніцай следчыя апытвалі жыхароў вайсковага гарадка ва Уруччы. З іх словаў, на станцыі Азарышча адбыўся тэракт. Пазней супольнасць чыгуначнікаў Беларусі напісала, што па непацверджанай інфармацыі там былі пашкоджанае чыгуначнае палатно і стрэлачны перавод, які злучае станцыйныя пуці з пагрузачна-разгрузачнымі. Афіцыйнай інфармацыі пакуль няма. Затрымкі пасажырскіх цягнікоў на ўчастку не фіксавалася. Прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашынян сустрэўся са Святланай Ціханаўскай. Здарылася гэта на палях саміту еўрапейскай палітычнай супольнасці, які праходзіць у іспанскай Гранадзе. Лідарка дэмакратычных сіл Беларусі выказала спачуванні ў сувязі з сітуацыяй у Нагорным Карабаху і перадала словы падтрымкі армянскаму народу. Гэтая сустрэча цікавая тым, што Арменія, як і Беларусь, уваходзіць у прарасійскую арганізацыю дамовы аб калектыўнай бяспецы. А Нікол Пашынян быў адным з першых, хто ў жніўні 2020 года павіншаваў Лукашэнку з перамогай на сфальсіфікаваных выбарах. Нядаўна кіраўніцтва Арменіі заявіла, што больш не можа разлічваць на Расію ў пытаннях абароны і абвясціла аб вайсковых вучэннях ЗША. 20 верасня Азербайджан пачаў ваенную аперацыю ў Нагорным Карабаху, якая скончылася капітуляцыяй непрызнанай рэспублікі. У паразе Расія абвінаваціла армянскае кіраўніцтва, а тыя, у сваю чаргу, абвінавацілі расійскую прапаганду ў гібрыднай агрэсіі.
І зноў пра платнае навучанне ва ўніверсітэтах. Некаторыя могуць выдохнуць. Міністр адукацыі Андрэй Іванец заявіў, што тых, хто паспеў паступіць на платнае аддзяленне беларускіх ВНУ, размяркоўваць не стануць, калі толькі яны самі не захочуць. З іншага боку, ён зноў пацвердзіў рашучасць уладаў увесці абавязковае размеркаванне для тых, хто плаціць грошы за навучанне. Іванец зноў паўтарыў, што дзяржава мае права патрабаваць адпрацоўкі пасля вучобы, бо студэнты ці іх бацькі кампенсуюць толькі каля паловы выдаткаў на навучанне. Але яшчэ ў жніўні ён называў іншую лічбу – 70%. Чыноўнікаў Гомельскай і Брэскай абласцей пазбавілі службовых аўто. Гомельскае выданне «Флагшток» заўважыла, што ў электроннай базе дзяржзакупак з'явіліся тэндары на арэнду аўтамабіляў для райвыканкамаў рэгіёна. Іх апісанне супадае з наяўным аўтапаркам адміністрацыі. У сярэднім месяц арэнды абыдзецца ў $2000. Знаёмы з сітуацыі суразмоўца «Флагштока» расказаў, што ў выканкамаў адабралі транспарт і нават у кіраўніка Гомеля Уладзіміра Прывалава, а кіроўцаў пазвальнялі. Цяпер жа перавозкамі чыноўнікаў займаюцца профільныя арганізацыі кшталту Гомель-Аблаўтотранса. Раней выканкамы трацілі дзясяткі тысяч даляраў у год на абслугоўванне аўтапаркаў. Цяпер жа выдаткі будуць несці транспартныя прадпрыемствы. Як лукашэнкаўцы рэагуюць на звароты беларусаў? Спачатку бізуном, а пасля пернікам. Учора мы расказвалі гісторыю шчабусаў, дзе жыхарка паспрабавала радыкальна вырашыць жыллёвыя праблемы сваёй сяброўкі. Яна запісала тык-ток, у якім паказала стан пакоя ў інтэрнаце і звярнулася наўпрост да Лукашэнкі, каб ён паспрыяў. Але чыноўнікі заняліся чамусьці не тым, чым трэба, а непасрэдна аўтаркай відэа. Жанчына расказала, што ёй сталі пагражаць праверкай сацыяльнага становішча і тым, што забяруць дачку. Праз некаторы час яна запісала новы ролік, ужо больш аптымістычны. Яна расказала, што ўсё добра, камісія нічога кепскага не знайшла, а ў інтэрнаце сяброўкі пачаўся рамонт. Але жанчына задае лагічнае пытанне: а дзе вы былі раней? Чаму камунальнікі і чыноўнікі чакалі розгаласу? То есть, где был коммунхоз, где был располком, когда мы звонили, вообще диспетчерские, когда мы обращались, да? Где все были? Когда нас завтраками кормили, да? А теперь что ты? Как только все поподнялось, все стали ехать, все стали проверять, и теперь все. Стало и ремонт он делаться в общежитии. Все, ребята, зашуршали. Учора увечары ракетны абстрэл кафэ ў Харкаўскай вобласці унёс жыцці 52 чалавек. Трагедыя здарылася ў вёсцы Граза Купянскага раёна. Жыхары сабраліся на памінкі пасля перапахавання іх аднавяскоўца, які загінуў на вайне. У гэты час па будынку прыцэльна ударылі ракетай «Іскандер». Журналістка Марыя Малеўская апублікавала страшнае відэа, як званяць тэлефоны загінулых і пацярпелых. Ім спрабавалі дазваніцца сваякі. У Харкаўскай вобласці абвясцілі трохдзённую жалобу. А сёння ў самім абласным цэнтры ракета папала ў жылы дом у цэнтры горада. 2 чалавекі загінулі, 29 пацярпелі. За экстрэмізм затрымалі чалавека года Браслаўшчыны. Міхаіл Кумпень больш за 40 гадоў адпрацаваў у Саўгасе Маяк Браслаўскі, а з 13-го года ўзначальваў адно з ягоных аддзяленняў. За працу летась яго адзначылі званнем чалавек года раёна, а цяпер судзілі на 7 сутак за падпіску на суполку зеркала ў аднакласніках. Як паведамляюць віцебскія праваабаронцы, у Кумпеня канфіскавалі тэлефон. Апошнім часам выпадкі, калі пад рэпрэсіі трапляюць чыноўнікі і прыхільнікі Лукашэнкі, толькі пашыраюцца. Але гэта і не дзіўна ў сітуацыі, калі амаль усё забаронена. У так званым спісе экстрэмісцкіх матэрыялаў і зацікаўлены чалавек можа зламаць галаву, не кажучы ўжо пра пажылога жыхара правінцыі, які яўна не сочыць за тым, што яшчэ можна чытаць, а што ўжо не. І яшчэ пра блакіроўкі. Пастановай пракурора Мінскай вобласці Юрыя Шчацько быў заблакаваны сайт інтэрнэт-крамы «Прастора Бай». На ім, маўляў, прадавалі кнігі, прызнаныя экстрэмісцкімі. У такі спіс цяпер уключаюць кнігі, дзе не падтрымліваецца дзяржаўная ідэалогія або згадваюцца нязручныя для рэжыму падзеі ці персанажы. У выпадку з «Прасторай» пікантнасць сітуацыі яшчэ ў тым, што сайт не працуе ўжо некалькі гадоў, і ніякіх кніг там набыць немагчыма. Ён быў вітрынай ранейшай дзейнасці, але нават і ў такім выглядзе напужаў лукашэнкаўцаў.
Спартовая газета «Прэсбол» цяпер цалкам належыць Федэрацыі футбола Беларусі. Сёння на пасяджэнні выканкама арганізацыі, якая з 13-го года валодала 50% акцый газеты, разгледзелі пытанне набыцця другой паловы. У выніку прынялі рашэнне выкупіць акцыі, якімі валодалі заснавальнікі газеты Юрый Орлоў, Александр Дабрыян і Дмітрый Беленькі. Апошнім часам «Прэсбол» зазнаў сур'ёзныя фінансавыя цяжкасці, у першую чаргу заблакавання ўладамі сайта ў чэрвені. Нядаўна з'явілася інфармацыя, што друкаваная версія выдання можа спыніць існаванне. Цяпер яна падобна захаваецца, а спрыянне федэрацыі, хутчэй за ўсё, дапаможа выданню з 32гадовай гісторыі вярнуць сабе сайт. Але якім цяпер будзе «Прэсбол», які і так з 20-го года знаходзіцца пад моцнай цэнзурай, застаецца толькі здагадвацца. І ў канцы дзве гісторыі з Гродна. Хтосьці выкінуў у кантэйнер для будаўнічага смецця кавуны. Гэта заўважылі мясцовыя жыхары, і ў выніку ўсё ледзь не скончылася бойкай. Тут варта адзначыць, што тыя, хто выкінулі кавуны, парушылі шматлікія санітарныя нормы, бо буйнагабарытнае і будаўнічае смецце вывозіцца радзей за звычайныя адкіды, а паводзіны жыхароў, якія біліся за выкінутыя плады, хай застаюцца на іх сумленні, ці на сумленні тых, хто давёў людзей да такога жыцця. А вось каму ў Гродні добра жывецца, дык гэта Лісе, бо яна цяпер адзіная жыхарка на цэлую гасцініцу. Вось ужо 5 гадоў кітайскія інвестары рэканструююць гатэль Гродна. Планы былі грандыёзныя, шыкоўны комплекс з нумарамі, офісамі і рэстаранамі. Планы парушыла пандэмія, таму работы вядуцца і дагэтуль, але ўжо ёсць першыя пастаяльцы. На даху гасцініцы заўважылі лісу. Як расказалі чытачы выдання Нью Гродна, жывёла пачуваецца свабодна, лазіць па будаўнічых лясах, выходзіць на дах і не дае сябе злавіць. Вось такія навіны пятніцы. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. Сустрэнемся у панядзелак.